Карпенко Эвеліна, вучаніца 9 класа, дзяржаўная ўстанова адукацыі, сярэдняя школа нумар 2 горада Слаўгарда Магілёўскай вобласці. Уладзімір Дубоўка, а колькі б дзе не вандраваў. А колькі б дзе не вандраваў, хоць добра ўсюды і прыгожа, мяне цягнула да пастаў. Хацелася пабыць ля домужа. У айчыне многа гарадоў і вёсак незлічонны шэраг. А ўсё ж адтюль я ў свет пайшоў, і тут ён, гэты самы бераг. Матуля тут сваёй рукой мне на кашулі прала кужы. Закрыта ўсё сырой зямлёй, і аб сынах яна не тужыць. На гэтай, на сырой зямлі расло і спела тое збожжа, з якога самі мы раслі для працы ў партыі пераможнай. На гэтай, на роднай мне зямлі бывала гора больш, чым сніцца. Цераз ліні раз ішлі праклятых войнаў калясніцы. За разам раз цяжэй, цяжэй над'гіналася ад болю. А ўсё ж прыйшла да ўсіх людзей. Шчаслівая настала доля. Спаткаўся з родную зямлёй. Жадаю шчырым сэрцам роднай, каб больш не знацца нам з вайной, каб больш не знаць вайны ніводнай.